мы, як пілігрымы, спазналі ў Буцлаве. І сённяшняе слова як працягвае вось гэты досвед блізкасці Бога, які шукае кожнага з нас, які хоча даць нам суцяшэнне і супакой. І гэта мы сёння зможам выразна пачуць у Божым слове, да чаго кожнага з вас запрашаю. Гэтую нядзельную эўхарыстыю цэлебрую за святароў і кансакраваных асобаў у нашай парафіі. А на пачатку гэтай святой літургіі, падчас якой вялікая радасць, таксама вялікую радасць пазнае наша парафія, таму што адбудзецца хрост гэтага прыгожага дзіцятка, на самым пачатку я хачу запытацца бацькоў. Дарагія бацькі, якое імя выбралі вы для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце ў касцёла Божага для Дар'і? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Хрыстус? А вы, хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Дар'я, касцёл Божы прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яго імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Только
Помолимся. Боже, Ты праз принижение Твоего Сына поднял упалое человечество, одари своих верных святою радостью, и учини, каб вызволенные из неволи граху, яны досягнули вечного счастья. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаії. Радуючися разом з Єрусалимом і веселіщися у їм усе, хто любить Його. Радосно веселіщися разом з їм усе, хто плакав над їм. Каб ви кормилися і насичалися удосталь, з грудей Його сутяшення. Каб ви упивалися і наповнялися осолодой, з грудей Ягонної слави. Бо так каже Пан. Ось я скерую да Яго спакой, як раку, і хвалу народаў, як полноводный поток. Вас будуть кормить і носить на руках, і на коленях будуть пестить вас. Як когось сутяшая маці, так я буду сутяшать вас. І атрымаеце сутяшэнне у Єрусалиме, убачыце, і устешится ваше сердце, і кости ваши расквітнеют, як трава, и откроется рука Пана слугам Ягонным. Это Слово Божие. Воскликни Богу, вся земля. Воскликни Богу, вся земля. Воскликни Богу, вся земля. Спявайте про славу Ягоного ім'я. Прославляйте Его хвалу. Скажите Богу, які грозні справи Твої. Воскликни Богу, вся земля. Нехай поклонится Тобі вся земля і співає Тобі. Нехай прославляє ім'я Твое. Прийдите і убачте справи Бога, грозні справи Його над синами человечими. Воскликни Богу, вся земля. И Он змянил мора и сушу, пешу перейшли раку. И радовались тому им, и Он владарить у своей моці навеки. Воскликни Богу, вся земля. Усе, хто боится Бога, придите и послухайте. Я расскажу вам, что Он учинил для моей души. Благословленный Бог, який не откинул моей молитвы и не позбавил меня
вся земля. Читання послання святого апостола Павла до Галатаў. Браты, няхай я не буду хваліцца нічым, акрамя крыжа нашага Пана Езуса Христа, праз якога свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Бо не абразанне нічога не значыць, не адсутнасць абразання, але толькі новае стварэнне. І над усімі, хто будзе паступаць паводле гэтага правіла, спакой і міласэрнасць, а таксама над Ізраілем Божым. Урэшце, няхай ніхто не абцяжарвае мяне, бо я нашу на целе сваім раны Езуса. Ласка нашага Пана Езуса Христа з духам вашым, браты. Амен. Гэта Слова Божае. Няхай валадарыць у сэрцах вашых спакой Христовы. Слово Христа няхай жыве ў вас ва ўсёй паўнаце. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. Читання святого Євангелія паводле Луки. У той час пан прызначыў 72 іншых вучняў і паслаў іх падвое перад сабою у кожны горад і месца, куды сам хацеў ісці. І сказаў ім: «Жніво сапраўды вялікае, а работнікаў мала. Таму прасіце гаспадара жніва, каб паслаў работнікаў на жніво сваё. Ідзіце, вось я пасылаю вас, як ягнят сярод ваўкоў. Не бярыце ні машны, ні торбы, ні сандаляў, і ў дарозе нікога не вітайце. У які б дом не ўвайшлі, спачатку кажыце: спакой гэтаму дому. І калі будзе там сын спакою, то на ім спачне ваш спакой. Калі ж не, то вернецца да вас. Заставайцеся ў тым доме, ешце і піце, што ёсць у іх, бо работнік заслугоўвае платы сваёй. Не пераходзьце з дому ў дом. І калі прыйдзеце ў які горад і прымуць вас, ешце, што вам пададуць, і аздараўляйце ў ім хворых, і кажыце ім: наблізілася да вас валадарства Божае. Калі прыйдзеце ў які горад і не прымуць вас, то выйдзеце на яго вуліцы і скажыце: нават пыл горада вашага, які прыліп да ног нашых, атрасаем. Аднак ведайце, што наблізілася да вас валадарства Божае. Кажу вам, што Садоме ў дзень той будзе лепш, чым таму гораду». 72 вучні вярнуліся з радасцю і сказалі: «Пане, нават злыя духі слухаюцца нас у імя Тваё». А ён казаў ім: «Я бачыў сатану, які падаў з неба, як маланка. Вось даю вам уладу наступаць на змеяў і скарпіёнаў і на ўсю варожую сілу, і нішто не пашкодзіць вам. Аднак не радуйцеся таму, што духі слухаюцца вас, а радуйцеся таму, што імёны вашыя запісаны ў нябёсах».
Гэта слово Пана. Присядьте, будь ласка. Некняёмка сябе адчуваю, прызнаюся шчыра, быць на імшы, быць памытым, амаль добра выспаным, так не ведаю, што цяпер як гаварыць. Апошнія 5 дзён трохі інакш выглядал. Вось, і гэта сапраўды такі добры досвед. Цяжка вярнуцца цяпер да жыцця такога, скажам, звычайнага, штодзённага. Хоць нядзеля, канешне, ніколі не з'яўляецца чымсьці штодзённым, якраз такі наадварот. Не ведаю, што чулі вы, дарагія браты і сёстры. Напэўна, я і думаю, што пілігрымы, мы чулі, што пілігрымка працягваецца, бо Езус кажа, звяртаецца да нас сёння з 3 просьбамі. Першае, прасіце гаспадара жніва, каб выслаў работнікаў на жніво. Другое, ідзіце, вось я пасылаю вас, як ягнят сярод ваўкоў. І трэцяе, радуйцеся, таму што імёны вашыя запісаны ў нябёсах. 3 такія просьбы Христос кіруе да сваіх вучняў. Канешне, калі вот я не ведаю, калі чую словы пра жніво, пра работнікаў, вельмі часта гэты фрагмент Евангелія ўжываецца падчас малітваў аб новых пакліканнях да святарства, да манаскага жыцця. Але чытаючы гэтае слова сёння, слухаючы яго, вельмі выразна выглядае на тое, што гэта не толькі пра святароў ці кансакраваных асобаў. Христос, кажа, не належыць завужаць гэтага слова вось так. Ён кіруе да сваіх вучняў. А вучні гэта хто? Вучні гэта тыя, хто слухалі Езуса. Вучні гэта тыя, хто слухалі і жадалі чамусьці навучыцца. Лагічна. І таму і сярод нас сёння ёсць вучні, якія прыходзяць, каб паслухаць і чамусьці навучыцца ад Хрыста, пачуць нешта новае, нешта такое, што дапаможа, што змогуць прымяніць у сваім жыцці. Можа быць, ёсць таксама і тыя, хто, можа, слухае, але не збіраецца прымяняць у жыцці. Таму тады ўжо цяжка вучнямі назваць. Але думаю, што і вельмі спадзяюся, што ўсе мы тут вучні. Мы вучні, мы хочам гэтае слова прысвоіць, слова Христовае. І што ён у сваім вучням кажа? Ён выбірае іх многа, не толькі апостолаў, шырэйшае кола. Кажа, слухайце, жніво вельмі вялікае. Так шмат людзей патрабуюць пачуць. А што пачуць? Ён адну фразу кажа ім гаварыць. Скажыце, што наблізілася валадарства Божае. Як многа людзей, як многа сэрцаў хочуць пачуць гэта, што Божае валадарства наблізілася. Думаю, што ў гэтым моманце трэба абавязкова сказаць, а што такое валадарства Божае? Што гэта такое? На гэта, напэўна, трэба было пару гадзін альбо пару дзён, каб добра зразумець, што Езус мае на ўвазе пад валадарствам Божым. Але калі па-простому, то валадарства Божае гэта не нейкае месца, не нейкая сітуацыя, не нейкі такі спецыяльны нейкі фармат жыцця. Валадарства Божае перадусім гэта асоба Езуса Хрыста. Ён ёсць валадарствам Божым. Валадарства Божае гэта рэчаіснасць, у якой ён можа дзейнічаць у жыцці тваім. Вось гэта валадарства Божае. Калі Бог дзейнічае, ён валадарыць. Калі ты запросіш, дапусціш яго да гэтага. Яго, Езуса Хрыста, які цябе любіць, які аддаў за цябе сваё жыццё. І вось Езус кажа, скажыце ўсім, што блізка я, што я блізка, што Бог шукае кожнага. Пра гэта сёння кажа першае чытанне. Не ведаю, ці вы звярнулі ўвагу, вельмі прыгожае. Пачынаецца таксама са слоў «Радуйцеся разам з Єрусалемам». Усе тыя, хто з ім плакаў, хто плакаў над ім, радуйцеся. Єрусалем, Єрусалім, мы ведаем, што гэта сталіца Ізраіля, сталіца, святы горад, горад, у якім стаяў храм. І гэта горад, які усю сваю гісторыю меў і мае дагэтуль вельмі складаную. Горад, які ўвесь час перажывае упадкі і паўстанні. Горад, які Бог асаблівым чынам выбраў. Горад – сімвал веры ў Бога і сімвал нявернасці Богу адначасова. Вось такі горад. Калі прарок Ісая прарочыў, ён бачыў перад сабой і ўсе гэтыя адыходы ад Бога, як горад падае, як яго акупіруюць, як яго руйнуюць, бачыў, што Бог аднаўляе гэты горад.
Бачыў зноў, што яго акупіруюць, руйнуюць, і што Бог зноў падымае гэты горад з попелу. Каго сімвалізуе гэты Єрусалім? Браты і сёстры, сімвалізуе кожнага з нас. Єрусалім – гэта нашае жыццё. Это ўмілаваны горад Божы. Это мы, святыня, святыня Пана. І гэта адначасова мегаполіс, у якім так шмат усяго, як і ў нашай галаве, так шмат усяго. Шмат і вернасці Богу, і нявернасці Богу. Шмат грахоў, паражэнняў, адыходу, шмат момантаў, калі мы пра Бога забываемся, але таксама шмат момантаў, калі мы хочам падняцца, хочам яго знайсці, хочам вярнуцца да гэтай першай радасці, гэта Єрусалім. І, напэўна, не раз і мы над сабой плакалі, і над сваім лёсам, і над намі плакалі таксама, можа, бывала такое, таксама ў жыцці. І сёння Бог кажа: слухайце, ведаеце што? Радуйцеся разам з Єрусалімам, прыйдзіце да яго, і ад яго атрымаеце гэтыя патокі суцяшэння. Я суцешу гэты мой горад. І вы прыйдзіце да гэтага горада, і там вы таксама атрымаеце суцяшэнне. Это як бы Бог казаў сёння кожнаму з нас: я ведаю тваю гісторыю, я ведаю ўсё тое, што ты перажываў, дзе ты ламануўся, дзе ты адышоў, ведаю твае нявернасці. І я хачу цябе суцешыць, і не толькі цябе, а праз цябе суцешыць і іншых. Вось праз цябе, от калі ты прымеш маё суцяшэнне, то і іншыя, прыходзячы да цябе, яго атрымаюць. Што Бог не хоча толькі нас уратаваць, кожнага, не хоча толькі нас суцешыць, але, суцяшаючы нас, суцешыць і тых, да каго мы пойдзем. Это вельмі прыгожая думка, браты і сёстры. Бог не хоча, каб мы спасліся і сядзелі: «Ура, я спасся». Не. Толькі для таго, каб ты ішоў далей і нёс гэта. Не раз, пэўна, ў жыцці мы прасілі, хтосьці, думаю, з нас дакладна ёсць, каб Бог урэшце рэшт увайшоў у нашае жыццё, каб нешта памяняў, каб дакрануўся, каб даў сябе адчуць. І мы не ведаю, як гэта сабе ўяўлялі. А Бог сёння кажа, што як? Вот ідзі і занясі. Мы адзін другому патрэбны, каб гэта адчуць. І кажа: я пасылаю вас, нічога вам сабою дарогу не трэба. Ідзіце, як ягняты, нічога вас надта няма. Ідзіце да ваўкоў. Няма нічога, акрамя таго, што вы ведаеце, што я вас люблю. І ўсё. Яшчэ пару дзён таму, 2 дні таму роўна, мы ўвайшлі ў Буцлаў з пілігрымкай. Тут многа пілігрымаў. Не ведаю, дарагія пілігрымы, ці вы гэта бачылі, некаторыя заўважылі. Мяне кранула, што ўжо пазней да мяне падышоў адзін хлопец, які заўсёды займаецца арганізацыяй там у Буцлаве, вельмі шмат там робіць. Ён ведае ўжо не першы год, уже 1000 раз пілігрымкі сустракаў, і сказаў мне: ведаеш, я нешта вот убачу вас, захацеў проста з вамі апошнія метры прайсці. Вот просто апошнія гэта там 20 метраў да храму, вот проста з вамі менавіта прайсціся. Кажа: не ведаю, што здарылася. Я ўбачыў вас, як вы проста вот спявалі, спрабавалі, гэтыя калонкі там у нас не гучалі, але вот убачыў духа, які паміж вамі быў, і я пачаў рыдаць як дзіця і не мог астанавіцца. Да? Цікава. Што мы такога рабілі там у пілігрымцы? Ішлі, да, цярпелі, мы націралі мазалі, мы стараліся неяк пераадолець свой эгаізм, калі стаялі ў чэргах па ежу, у душ, у туалет, да. Часамі гэта атрымлівалася лепш, часамі горш. Далёка не ўсё было ідэальна. Мы вучыліся адзін другому прабачаць. Ну неяк вот так вот шчыра спрабавалі нешта ў сабе змяніць. Шчыра спрабавалі дапамагчы Богу увайсці ў нашае жыццё. Але як гэта дзейнічала на іншых? Мы гэтага, можа, не заўважылі, але не толькі гэты хлопец, а яшчэ іншыя людзі плакалі. Бо нешта, толькі праходзячы міма і стараючыся неяк выявіць сваю радасць, калі мы ўваходзім. Многія людзі, нейкія духі злыя, да? Тое, што, можа, засмучала іх, выйшла з іх сэрцаў. Да? Яны таксама адчулі радасць, свабоду, прыгажосць. І мы гэтага самі не заўважылі нават. Але мы цяпер адчуваем радасць, што Бог так дзейнічае, Ён хоча дзейнічаць праз нас. І глядзіце, гэтыя вучні 72, сёння чуем, як яны пайшлі, там, дзе дашлі, там сказалі: валадарства Божае наблізілася, спрабавалі нешта здараўляць, благаслаўляць іншых, вяртаюцца з радасцю, кажуць: слухай, гэта працуе, точно, злыя духі сыходзяць. Праўда, гэта дзейнічае слова. І ён скажа: нават не таму радуйцеся, што гэта дзейнічае,
Радуйся тому, что ваши имёны ў нябёсах. Радуйся просто тому, что вы со мной, вы мае. Гэта самая галоўная радасць. Глядзіце, браты і сёстры, што гэтае слово, каб яно жыло, каб яно спаўнялася, не трэба чагосьці выдумваць, не трэба становіцца суперменам, а просто поверыць, што Бог мяне любіць, прыняць гэта, паспрабаваць хоць трошкі выйсці насустрач другому чалавеку, аказаць яму маленькую помощь, хоць трошкі перадолець свой эгоізм у імя Христовае, хоць трошкі прыняць тое, што даюць, з чымсьці змірыцца і ўбачыць, што гэта дзейнічае, што Бог прыходзіць у жыццё людзей. Ад моманту хросту кожны з нас быў выбраны быць такім вучнем. Мы не маем іншага шляху, каб знайсці вось гэтае хрысціянскае шчасце, каб быць гэтымі вучнямі, якія ідуць. Вот заўтра у кагосьці працоўны дзень, у кагосьці адпачынак, хтосьці можа паедзе на дачу дзесьці штосьці папрацаваць, можа сусед там за заборам не надта прыемны і пакуль можа не атрымліваецца пагаварыць з чалавекам. Але ты заўсёды можаш яго ў сэрцы паблагаславіць. Калі не можаш штосьці добрае сказаць ці усміхнуцца, пакуль што можа гэта цяжка. Скажы: Божа, ты блізка гэтага чалавека, аб'яві сябе ў яго жыцці. Благаслаўляю цябе, чалавеча. Вот так, хаця бы так, зрабіць такі маленькі жэст. Мы маем гэтую ўладу выганяць злых духаў. І Дар'я, якая цяпер плача, адчувае, што зараз нешта важнае ў яе жыцці адбудзецца, яна таксама у моменце хросту атрымае вось гэтую ўладу. Гэтая ўлада не для таго, каб мы сталі каралямі. Гэтая ўлада для таго, каб мы аб'явілі Бога ў гэтым свеце. Яшчэ больш. Гэтая ўлада паказаць Бога. Бог хоча прыйсці да кожнага з нас праз нас. Ці гэта мы ўсведамляем? Дарагія бацькі хросныя, на вас будзе гэтая адказнасць, каб Дар'я даведалася, што яна мае такую моц, такую сілу, што каб яна ніколі не усумнілася ў тым, што Бог блізка яе і што любіць яе. Гэта страшная, вялікая адказнасць, але гэта самае прыгожае, што можна даць другому чалавеку. І я вам вельмі жадаю многа сілаў і любові, каб вот гэта паказаць. І не толькі Дар'і, але таксама ўсім тым, хто будзе да вас у госці прыходзіць, хто будзе, каго вы сустрэнеце ў сваім жыцці. Жадаю гэтага і ўсім нам, браты і сёстры, каб мы былі тымі людзьмі, якія дапамогуць і бацькам, і Дар'і паказаць, што Бог жыве, што Ён вельмі блізка нас. Амин. Цяпер паўстанем. Просім Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады і Духа Святога гэтае дзіцятка адрадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім. Молімся, каб яно стала жывым членам Твайго святога касцёла. Цябе просім. Молімся, каб яно магло слухаць Тваё святое Евангелле, захоўваць яго і быць яго сведкам. Цябе просім. Молімся, каб яно з радасцю магло ўдзельнічаць у Тваёй ахвярнай гасціне. Цябе просім. Молімся, каб яно любіла Бога і бліжняга, як Ты навучыў нас. Цябе просім. Молімся, каб навучанае словамі і прыкладаў хрысціянаў яно ўзрастала ў святасці і мудрасці. Цябе просім. Молімся за святароў і кансакраваных асобаў нашай парафіі. Цябе просім. Молімся, каб усе вучні Твае, асабліва мы тут прысутныя, заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, святы Яне Хрысціцелю, святы Юзефе, святыя Пётра і Паўля, усе святыя Божыя. Усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны, духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху,
учыніў яго святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога, праз Хрыста, Пана нашага. Няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Божа, нябачнай моцай Ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду Табой створаную, каб яна выяўляла ласку святога хросту. На пачатку свету Твой дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах патопу Ты даў нам вобраз адраджэння, бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Божа, Ты ўчыніў, што сыны Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаных. Божа, Твой сын, ахрышчаны Янам Хрысціцелем у водах Ярдану, быў намашчаны Духам Святым, а калі вісеў на крыжы, з яго боку праліліся кров і вада. Пасля свайго з мёртвых паўстання ён наказваў вучням: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Іца і Сына і Духа Святога. Узглянь на свой касцёл і пажадаю ім адкрыць крыніцу святога хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства і праз сакрамент хросту ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і з Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага. Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога, каб усе, хто праз хрост, пахаваны разам з Хрыстом у смерць, з ім таксама і паўсталі да новага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесенае вамі дзіця атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця. Таму пытаюся ў вас: ці выракаецеся сатаны і ўсіх справаў ягоных, і ўсіх спакусаў ягоных? Ці верыце ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Яшчэ раз для пэўнасці спытаюся: ці хочаце вы, каб Дар'я прыняла хросту веры касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? То, калі ласка, падыдзіце на сярэдзіну.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Боже наш Ойче, нехай нас очистить ахвяра, якую мы Тебе складаем, и нехай з дня ў дзень вядзе нас да жыцця, што чакае нас у небе, праз Христа Пана нашага. Пан з вами. У гору серці. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Твоя бязмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёю Божаю моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. І такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Христа. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы:
Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх. Зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и желаем Твоего присягания. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча Всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Молімся да Отця Небеснага, як нас навучыў Єзус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди Царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя.
Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, дай нам супокой. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, каб ты увайшоў да мяне, скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас, кажа Пан. Ты необычной моцай, здзяйсняеш дзівосныя рэчы. Ты стварыў ваду, што змыла
помолимся. Умацаванные такими великими дарами, просим Тебе, Пане, учини, каб мы атрымали збавенные ласки и неспынно Тебе прославляли, праз Христа Пана нашего. Паслухайце, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Канешне, хочацца пачаць з падзякі. Бачу многа пілігрымаў на гэтай святой імшы. Дзякуй вам яшчэ раз за тое, што вырашыліся пайсці ў гэты шлях, за адвагу, за смеласць, за супольны час разам. Дзякую таксама ўсім тым, хто так моцна нам дапамог у арганізацыі пілігрымкі, хто прымаў на начлег нашых гасцей, хто дапамагаў сваёй малітвай, ахвяраванымі цярпеннямі, ахвярамі, падтрымліваў пілігрымку. Ад усяго сэрца усім дзякую. Дзякую усім тым, хто прыбіраў касцёл на гэтым тыдні, хто дапамагаў касіць на тэрыторыі касцёла. Трава такая штука, якая няспынна адрастае, таму заўсёды і просьба, і падзяка яны актуальныя. Дзякую таксама прадстаўнікам гурта «Шчыглікі», які спрабаваўся з нашай францішканскай моладзі, і частка з іх сёння з намі спявала. Дзякуй шчыры ўсяму хору за спеў. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем у чацвер 10 ліпеня свята святой Веранікі Джуліані, капуцынкі Панны. У пятніцу 11 ліпеня свята святога Бенедыкта, абата, апекуна Еўропы. Таксама ў наступную нядзелю, 13 ліпеня, пасля святой імшы о 12 гадзіне адбудзецца адкрыццё выставы «Сярэднявечныя касцёлы Славакіі». Гэтая выстава будзе ў нашым касцёле з выявамі сярэднявечных касцёлаў, якія ёсць на Славаччыне, будзе трываць да 3 жніўня. І вось на гэтай святой імшы на 12 трошку пра гэтую выставу раскажа прадстаўнік пасольства Славакіі. Запрапанавалі, чаму не, паглядзім, што гэта за выстава. Здаецца, яшчэ адно ці два месца ёсць на рэкалекцыі з палета для моладзі. Вось такая інфармацыя. Рэкалекцыі пройдуць з 13 па 21 ліпеня. Запрашаем моладзь ад 16 гадоў звыш. Падрабязная інфармацыя і запіс у брата Сергея. Для тых парафіянаў, хто хацеў бы адкрыць нейкае сваё служэнне ў каталіцкім касцёле, паглыбіць сваю веру, ёсць такая інфармацыя, што ўжо трывае з 21 чэрвеня па 21 жніўня рэгістрацыя кандыдатаў для паступлення ў Мінскі тэалагічны каледж імя святога Яна Хрысціцеля на 2025-26 навучальны год. Захочваем скарыстацца з такой магчымасці, паглыбіць свае веды, адкрыць свой шлях у касцёле. Падрабязную інфармацыю можна знайсці на дошцы аб'яваў. Яшчэ такая аб'ява, што хіба што з аўторка на 10 дзён пайду ў отпуск. Вось, калі штосьці пільнае, званіце, буду даступны. Можа, не адразу, но буду. Вось, прашу аб малітве таксама. Ну, а так, браты застаюцца, можна звяртацца. І на гэтым тыдні, калі пабачыце дзесьці з 15 до 20 вельмі шмат дзяцей на тэрыторыі касцёла, не пужайцеся, гэта так надо, будзе трываць летнік з Францішкам. Таксама прашу аб малітве. Першы раз робім тут вось у такім фармаце летнік. Нешта падобнае было ў мінулым годзе, но вось у гэтым годзе вось такі фармат будзе. І таксама, каб гэты летнік добра адбыўся, каб все было бяспечна і хораша, будзем удзячныя за малітву. Ад усяго сэрца віншую Дар'ю, бацькоў, хросных за тое, што прынялі такое смелае рашэнне падарыць дзіцяці гэтую ласку хросту. Ведаеце, што, хоць можа тут многіх яшчэ не знаеце, што мы ваша сям'я, што молімся за вас, што вы частка нас усіх, што частка жывога касцёла. Няхай Бог вам дапамагае, бласлаўляе на гэтым шляху адкрывання Езуса Хрыста. Прыміце Божае бласлаўленне. Пан з вами.
Пан Бог усемагутны, які праз свайго сына, народжанага з панны Марыі, дае хрысціянскім маці радасць надзеі на жыццё вечнае, якая зазяла для іх дзяцей. Няхай благаславіць маці гэтага дзіцяці, каб так, як цяпер дзякуе Богу за атрыманае патомства, яна заўсёды была ўдзячная яму разам са сваім дзіцём у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Пан Бог усемагутны, які дае дар жыцця на зямлі і ў небе, няхай благаславіць бацьку гэтага дзіцяці, каб ён разам са сваёю жонкаю, словам і прыкладам даваў свайму дзіцяці першае сведчанне веры у Езусе Хрысце, Пану нашым. Пан Бог усемагутны, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога да вечнага жыцця, няхай шчодра благаславіць гэтых верных сваіх, каб яны заўсёды і ўсюды утваралі жывую еднасць з усім народам Божым. Няхай усіх тут прысутных ён адорыць сваім супакоем у Езусе Хрысце, Пану нашым. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Святы Арханёле Міхаля, беражы нас у змаганні, супраць спакусаў і пастак. Будзь нам абаронай, князю войска небесна, моцаю Божаю скіну пекла сатану і іншых злых духаў, якія нас будуць, спасі.